У той час Езус і яго вучні праходзілі праз Галілею, але Езус не хацеў, каб нехта ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей, што яго заб'юць і што забіты уваскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых словаў, а спытацца ў яго баяліся. Калі прыйшлі ў Кафарнаум і былі ў доме, спытаўся ў іх: «Пра што вы разважалі па дарозе?» Яны маўчалі, бо ў дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім: «Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і слугою ўсіх». Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае адно з такіх дзяцей у імя маё, той мяне прымае, а хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне». Гэта слова Пана. Калі ласка, сядайце. Дарагія браты і сёстры, вось гэтыя словы Хрыста, калі Христос кажа, хто хоча быць першым, няхай будзе апошнім. Словы, які мы чуем у сённяшнім Євангелі. Напэўна, яны важныя, і, напэўна, варта іх пачуць. І звычайна гэтыя словы, у іх Христос нас павучае, заахвочвае да пакоры. В першую чаргу, звычайна, вось гэта Євангеліе, оно тлумачыцца як такі заклік Христа да таго, каб мы вучыліся быць пакорнымі. Каб мы не рабілі мэтай свайго жыцця заняцце нейкай там першай пазіцыі, дзесьці. Каб гэта не станавілася самым галоўным для нас у жыцці. І, напэўна, гэта важны сэнс гэтага Євангелія. Напэўна, пакора ў жыцці хрысціяніна – это вельмі важная штука. Напэўна, павінны быць у нашым жыцці моманты, калі мы безропатна можам заняць апошняе месца. Напэўна, павінны быць такія моманты. Мы павінны ведаць, што гэта за досвед – быць апошнім, па-людскі. Таксама гэта такі карысны досвед, часамі дасведчыць нейкага жыццёвага пройгрышу, калі ў цябе штосьці не атрымліваецца, па-людскі. Калі ты глядзіш, што не атрымалася і разумееш, што ты, в прынцыпе, ты гэта рабіў без Бога, альбо выкарыстоўваў Бога толькі вось у такім сэнсе, што «Пане Божа, я гэтага хачу, таму ты абязан мне гэта даць, я павінен гэта асягнуць». Уменне заняць апошняе месца, уменне дзесьці ў чымсьці прайграць, оно вучыць нас пакоры. Оно вучыць нас таму, каб мы Бога, адносіны з Богам, усё ж такі ставілі на першае месца. Напэўна, гэта важна. Я колькі жыву, я то столькі разумею, што мне яшчэ вельмі шмат вучыцца трэба гэтай пакоры. І заўсёды трэба гэта, каб была гэтая навука. Заўсёды ёсць моманты гардыні, такой ці іншай. Заўсёды, ведаеце, па-людскі хочацца сказаць, што я лепшы ад кагосьці. А гэта неправда. Гэта неправда. Вось, гэта важна. Але, ведаеце, мне хацелася б звярнуць сёння вашу увагу на тое, што Христос робіць. Ён кажа гэтыя словы. Кажа, калі хочаце быць першым, то вы павінны быць слугамі ўсіх іншых людзей. І што робіць пасля гэтых словаў? Бярэ дзіця, ставіць перад вучнямі і паказвае, у сэнсе, паказвае як прыклад. Вось дзіця. І, ведаеце, для мяне гэты момант, ён важны. Чаму? Христос паказвае, што дзіця здольнае займаць гэтае, як это правильно сказаць, здольнае настолькі давяраць, што і гэты давер не губляе, пакуль з'яўляецца дзіцём.
Вось паглядзіце, чаму мы ў сваім жыцці вельмі часта перастаем звяртаць увагу на Бога. Так ці інакш, з жыццём прыходзіць, ёсць спакуса такая, што прыходзіць такі момант, што ты пачынаеш разумець, што ўсяго трэба дабівацца самому. Калі ты сам чагосьці не зробіш, ніхто за цябе не зробіць, ніхто табе не дапаможа. Ёсць такая, ведаеце, прымаўка, кажуць, умееш лічыць, лічы на сябе. Што вось толькі ты сам можаш чагосьці асягнуць. Напэўна, гэта важна, высілак. Але, ведаеце, з жыццём прыходзіць такі момант, што ты перастаеш давяраць іншым людзям. Я думаю, што это нам знаёма. Калі ты ўжо столькі гісторый у сваім жыцці прайшоў, столькі розных сітуацый было ў тваім жыцці, які табе паказвалі, што цябе падмануць. Іншы чалавек цябе здрадзіць, падманіць. Нема даверу да іншага чалавека. Розныя гісторыі. І як цяжка пасля гэтай гісторыі даверыцца іншаму чалавеку. А таксама Богу. Як часта, дасведчваючы ў сваім жыцці вось гэтых момантаў нейкага пройгрышу, калі мы да чагосьці імкнуліся і не атрымалі гэтага, таксама можна сказаць: Бог, это твоя віна, ты не дазволіў мне гэта, ты не даў мне гэта. Я табе не давяраю. Вось гэты недавер, ён так ці інакш нейк там з'яўляецца ў нашым жыцці, у нашых адносінах з Богам таксама. І вось дзіця – гэта прыклад даверу. Дзіця, напрыклад, паглядзіце, у адносінах з бацькамі. Дзіця давярае сваім бацькам. Канешне, калі падрасцець, тоже вучыцца, што па-рознаму бывае, і падманвае, і розныя гісторыі бывае. Але дзіця мае вось гэты чысты давер. І мне здаецца, што Христос нездарма паказвае сваім вучням дзіця як прыклад. І сёння нам звяртае ўвагу, паказвае дзіця, паказваючы, наколькі важен у адносінах з Богам, у веры, уменне давяраць, так як дзіця, безагаворачна, без нейкіх варункаў, без нейкіх условій. Божа, я веру, што ты для мяне хочаш добра. Я не бачу, куды ты мяне ведзеш. Я баюсь гэтага, але я за табой пайду. Бо так дзеці ідуць за сваімі бацькамі. Ведаеце, гэты прыклад, ён таксама нас заахвочвае быць такімі дзецьмі. Я нават тут гляжу на сваё святарскае жыццё, я заўсёды паўтараю, што я яшчэ не стары, і это праўда. Але таксама вось гэтая спакуса, она прыходзіць, што пражыўшы ў святарстве нейкае там кавалак жыцця, прыходзіць такі момант, калі ты пачынаеш казаць: гэта не атрымаецца. Вось гэта немагчыма. Калі гэта пачнеш рабіць, таксама не атрымаецца. Бо ты маеш досвед. Ты ведаеш сітуацыю, больш нейк там бачыў, як гэта адбываецца. І ты пачынаеш вось у сваім жыцці такія рэчы не ўваходзіць у іх. Табе шмат вось гэтага такога, не ведаю, як правільна назваць, наракання, гэта не атрымаецца, без шансаў. Людзі гэтага не зразумеюць, людзі гэта не прымуць. Нема сэнсу нейкі там высілак укладаць у гэта. І ведаеце, я разумею, што гэта вельмі часта ува мне кажа мой жыццёвы досвед, але я разумею, што это неправільна. Так не павінна быць. І наколькі важна у веры, у жыцці верай, наколькі важна пераступіць праз гэты часамі негатыўны наш жыццёвы досвед і даверыцца Богу. Ведаеце, я памятаю, калі я запрасіў маладога святара на рэкалекцыі. Святар, які першы раз у жыцці вёў гэтай рэкалекцыі. Я толькі потом зразумеў, што это ж правда, это ж яго першы раз. Думаю, Боже, як же он там будзе гаварыць? Нагаварыць што-нибудь без опыта, гаварыць неправільна. Але я потом зразумеў, што мне, напрыклад, як святару, было вельмі важна пачуць маладога святара. Да, яго не мае яшчэ досведу, ён яшчэ не ведае там пэўных рэчаў, пэўных момантаў, як людзі ўспрымаюць, як рэагуюць. А я разумею, што ў ім
была вось гэта, нейкі запал, жаданне, такая, ведаеце, памкненне свернуць горы. Ты глядзіш на яго, і табе хочаш сказаць, не получится. А потом разумееш, а з Богом усё магчыма. І вось я спадзяюся, што вы зразумееце, наколькі важна вось гэты дух даверу, такі вось, як у дзяцей, каб ён быў у нашым жыцці. Асабліва вось у жыцці нашай веры. Каб мы вучыліся гэтаму моманту, што Бог можа учыніць цуды ў маім жыцці. Я не ведаю як, магчыма, раней гэта ніколі не атрымлівалася, але з Богам усё магчыма. Каб мы з вамі не ператварыліся ў хрысціяну, якія стаяць на каленках у касцёле і на кожную ініцыятыву кажуць, это все ерунда. За нашых часоў гэтага не было, і зноў гэтага не атрымаецца зрабіць. Ніколі. Каб усё ж такі у нашым сэрцы была вось гэтая, я не ведаю, як это таксама назваць, іскра, што ли, вось такое дзіцячага даверу да Богу. Калі Бог кажа, ідзі туды, зрабі гэта. Я іду і раблю. І гэта можа атрымацца. З Богам можа. Гэта штосьці жывое. Яно труднае у адносінах з Богам, але гэта і ёсць жыццё жывым Богам. Альбо ведаеце, канешне, калі ты жывеш у сям'і, калі ты пражыў 10, 20, 30 гадоў разам, таксама ёсць вось гэтыя моманты, што он меня не слышит. Она заўсёды мяне піліць. Так, как это было, тыя самыя словы зноў і зноў паўтараюцца, нічога новага не будзе. І наколькі важна, ведаеце, такое настаўленне, калі ты, не ведаю, раніцай просыпаешься і кажаш, вот я сёння попробую любіць сваю жену так, як я любіў яе пасля свадьбы. Вот хоць што-небудзь попробую зрабіць дзеля гэтага. Хоць слово прыятнае ей сказаць. Конечно, ты можешь в голове з'явіцца думаць, что это не поможет. Опять скажешь, что стары ты, наверное, с ума сошел. Але гэта важно. Вось гэтае жыццё. Калі наш досвед жыццёвы нас прыбівае да зямлі, хоча нам паказаць, што нічога не атрымаецца. Наколькі важна вось гэтая вера і давер да Бога. З Богам усё атрымаецца. Калі гэта Божае. З Богам усё магчыма. Мне здаецца, што вось гэта Евангелие сёння для нас, для мяне асабіста, оно пра гэта. Пра вось гэты момант жыцця, жывога давера Богу. І я таксама разумею, што гэта не ўсё так проста, калі ты маеш за плячыма досвед сямейнага жыцця, досвед нейкіх ссор цяжкіх. І табе здаецца, што гэта немагчыма выправіць, это немагчыма пераступіць. Але з Богам магчыма ўсё. Можа, не адразу. З Богам магчыма. І сёння Христос нас, як дзяцей, заахвочвае вось да такога даверу. Не бойцеся. Не бойцеся таго, што з вас іншыя людзі будуць смяяцца і казаць, у тебя не получится. З Богам трымаецца. Каб мы гэтага не баяліся, каб мы гэтага вучыліся. Я гэта кажу таксама сабе, бо гэта пра мяне. Мне таксама цяжка быць дзіцём у адносінах з Богам. Бо мне здаецца, што я ўжо перарос пэўныя рэчы. Але вот так, як я вам казаў, вот гэты прыклад з маладым святаром. Мне не аднойчы, ведаеце, таксама бывае такое, калі нехта з нас, з маладых святароў прыходзіць і кажа, што я хочу зарганізаваць что-то там такое, да? И первая моя думка, я уже это делал, не получится. И я себе кусаю язык. Нельга так казаць. Потому что я бачу, этот человек пачынае рабіць, і яго атрымліваецца. Потому что пришел час, Божае благословленне на гэта ёсць. І гэта атрымліваецца. І для мяне гэта таксама, мяне гэта падносіць на духу. Калі я бачу, што сапраўды ёсць жыццё, ёсць маладыя святары, якія чагосьці хочуць. Слава Богу. Магчыма, таксама можна трошки далей пайсці, дарагі браты і сёстры, і гэта перанесці на нашы адносіны
паміж пакаленнямі нашымі. Глядзіце, як старэйшым людзям цяжка ўспрымаць маладзёж. Вось гэта славутае наше, што мы такімі не былі. Мы вось былі лучше. А за наше время, у наши часы было лепш. А што за маладзёж цяпер пашла? Они в этих компьютерах сидят, у телефонах не отрываются и так далее, и так далее. Да, беспроблемной молодежи нема. Так, а мы что, были беспроблемные? Мое поколение, ваше поколение. Не было проблем? Розныя рэчы вытваралі. Розныя. І наколькі важна, вось паглядзіце, калі ты глядзіш на гэтых дзяцей, на маладых людзей, бачыць у іх моц і сілу чагосьці новага, што яны могуць стварыць штосьці новае. І гэта вялікі дар. Бачыце, як это, это бачна і вось у адносінах такіх людскіх паміж пакаленнямі, але гэта таксама дзейнічае і ў веры, у адносінах з Богам. Каб наша вера не сталася чымсьці музейным, не сталася чымсьці, ведаеце, заімшэлым такім. Так маліліся 200 гадоў назад, так маліліся мои бабулі з дзядулі, і я так буду маліцца. Не, можна, слава Богу, калі моліць, да. Але калі з'яўляецца штосьці новае, таксама уменне гэта прыняць, што гэта таксама штосьці жывое, магчыма. Каб мы не сталіся з вами з хрысціянамі, якія, ведаеце, глядзяць по бакам і толькі іншых людзей асуджаюць, што яны то неправільна зрабілі, не так моляцца, не то робяць, не так гавораць. Каб мы умелі адзін аднаго пачуць, каб мы умелі даверыцца Богу, даверыць сваё жыццё Богу. Таксама вучыліся давяраць іншаму чалавеку. Это вельмі цяжка, асабліва з жыццёвым досведам. Але каб мы не згубілі гэтага умення давяраць іншаму чалавеку, Богу і іншаму чалавеку. Амен.